Хтосьці ідзе на пастаноўку пэўнага рэжысёра, хтосьці на канкрэтны спектакль, а хтосьці на Мальера. Імя знакамітага камедыёграфа Мальера не так даўно з'явілася ў афішы беларускага рэспубліканскага тэатра юнага гледача. На гэты раз на сцэне ўпершыню ў гісторыі беларускага тэатра пастаўлены спектакль-фарс «Не па сваёй ахвоце лекар». Адзначым, што дадзеная пастаноўка разлічана не на дзіцячае ўспрыманне, а на падлеткаў і дарослых гледачоў. Па задумцы рэжысёра-пастаноўшчыка мастацкага кіраўніка тэатра Владзіміра Савіцкага, п'еса, напісаная больш за 350 гадоў таму ў Францыі, у новай апрацоўцы абавязкова павінна закрануць праблемы, блізкія сучаснаму беларускаму гледачу. Очень важно, чтобы молодежь, молодые люди научились сами мыслить, задавать вопросы, отвечать, чтобы они не попадали под шаблоны, под глупые какие-то влияния, и чтобы ответы искали они в книгах, в собственных сомнениях, в спорах, а не в гаджетах и в интернете, и не в социальных сетях. Потому что если есть сеть, то всегда есть паук, который ждет всех. Сюжет спектакля даволі просты. Асноўная інтрыга заяўленая ўжо ў самой назве камедыі. Героя па імені Зганарэль гараджане выпадкова прымаюць за цуда-лекара. І ўсе спробы прайдзі света і ашуканца Зганарэля неяк бяспечна і з карысцю для сябе выблытацца з існуючых абставін толькі мацней заблытваюць сюжэт, залучаючы ў вір чалавечага запалу ўсё новых, усё больш шляхетных і ўплывовых пацыентаў, даводзячы ў выніку камедыю палажэнняў да абсурду. Новая версія спектакля «Не па сваёй ахвоце лекар» цікавая не толькі тым, што ўпершыню загучала са сцэны на беларускай мове у перакладзе Рыгора Барадуліна, але і тым, што ўцюгу пастаноўкі пашырылі і дапоўнілі цытатамі самого ж Мальера, але ўжо з іншых яго п'ес. Так што падобны варыянт гэтай камедыі наўрад ці можна будзе яшчэ дзе-небудзь паглядзець. Спектакль прыцягвае дынамічным сюжэтам, бліскучым мальераўскім гумарам, жывой ігрой акцёраў на чале з Александром Паласковым у галоўнай ролі, а яшчэ арыгінальным мастацкім афармленнем, стыльнай і своеасаблівай сцэнаграфіяй, яркімі гратэскавымі касцюмамі, нарэшце унікальным музычным суправаджэннем. Спектакль «Не па сваёй ахвоце лекар» толькі пачаў ісці на сцэне цюга, а на сайце тэатра ўжо можна знайсці станоўчыя водгукі гледачоў. Спадзяемся, што колькасць задаволеных з часам будзе толькі павялічвацца. Магчыма, і вы будзеце сярод іх.